Кожны хрысціянін ведае, што такое царква, што такое касцёл, што такое хрысціянства. Але хіба шмат хто апошнім часам, жывучы ў Беларусі, задаваў сабе пытанне, а што ж такое хрысціянская візія? Сябры, прывітанне! З вами я, ксёндз Вячаслаў Барок. І на гэтым YouTube-канале мы, як заўсёды, разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і шукаем адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі. Сёння на гэтым канале я не адзін, але ў гасцях ёсць Наталья Васілевіч. З адукацыі яна палітолог, але ж таксама яна і багаслоў. Шмат хто з вас, калі цікавіцца хрысціянствам, неаднаразова чуў гэтае імя акурат тады, калі у нейкіх перадачах у сродках масавай інфармацыі бралі экспертную думку адносна хрысціянства і праваслаўя. І так, вітаем. Прывітанне, Наталья. Вітаю, отец Вячеслав, вітаю ўсіх. Вельмі даўно марыла быць на гэтым YouTube-канале. Вельмі прыемна. Ведаеце, мне сапраўды радасна, калі мы на гэтым YouTube-канале, разважаючы пра хрысціянства, не зацыкліваемся толькі на адной канфесіі. Канешне, кожны з нас вельмі сваю канфесію цэніць, але разам з тым мы разумеем, што мы павінны шукаць дыялог паміж сабою. Ведаеце, прагучыць, не ведаюць да канца добрае слова ў разуменні праваслаўных, бо я неаднаразова чуў, што гэта кепскае слова экумэнізм. Маюць права гэта слова гучаць ці не? Як думаюць праваслаўныя? Увогуле у экуменічным руху нават слова экуменізм рэдка ўжываецца, таму што ўсё, што з ізмам, камунізм, і все гэта нейкае мае негатыўнае такое афарбоўку, таму мы часцей кажам экуменічны рух. Тым больш, што рух, ён прадугледжвае, што ёсць нейкая мэта і ёсць нейкі працэс. І вось у працэсе гэтага руху шлях, такі экуменічны шлях. Мы разам ідзем кудысьці і разам адзін аднаму дапамагаем. І нават ёсць такая, мне таксама вельмі падабаецца, не ведаю, ці гэта ў самім экуменічным руху прыдумана, ці гэта прыдумана дзесьці па-за, а потым акцэптавана, што калі ты хочаш ісці адзін, дакладней, калі ты хочаш ісці вельмі хутка, ідзі адзін. Калі ты хочаш ісці разам, то трэба чакаць кагосьці, хто адстае. Вось мне падабаецца гэтая ідэя, што мы ідзем разам, хтосьці забягае наперад і цягне усю гэтую кампанію хрысціян, хтосьці наадварот адстае, мы дапамагаем ісці разам на гэтым шляху. Вось для мяне гэта і ёсць ідэя экуменічнага руху. Гэта таксама і мне добра кладзецца ў вушы вось гэтыя словы. І вельмі важна сапраўды не блытаць камунізм з экумэнізмам. Гэта розныя рэчы. Вось, і калі мова ідзе пра еднасць нашых цэркваў, пра яднанне духоўнае, то гэта, канешне, я думаю, што Христос з гэтага радуецца. Але у мяне таксама ёсць такое пытанне, як наогул, ці можна сказаць, што Беларусь з'яўляецца хрысціянскай краінай? Гэта пытанне цікавае, і на яго можна па-рознаму адказваць. Я аддаю перавагу, як даследнік, часта да мяне звяртаюцца называць адсоткі. Колькі праваслаўных, колькі каталікоў, колькі пратэстантаў, і вось такімі колькаснымі паказчыкамі вымяраюць, якая краіна паводле свайго веравызнання. Я лічу, што гэта шлях, які вядзе ў нікуды, таму што само па сабе вось гэтыя вызначэнні, назвы, яны нічога не значаць, і яны часта адводзяць ад сапраўднага чагосьці. Ці з'яўляецца кожны хрысціянін хрысціянінам? Гэта таксама вялікае пытанне. Вось гэтая пазнака і змест, гэта часта розныя такія рэчы, якія могуць нават супярэчыць адна адной. І я па якасці, скажем так, па якасці жыцця беларускага народу, мне заўсёды здавалася, што ён далёкі ад хрысціянства. Таму што вось гэтыя прынцыпы, з якімі я сутыкалася, калі гэтая адсутнасць усялякай салідарнасці, вось гэта, як кажуць, моя хата з крайнасці. Людзі не пасміхаюцца, недобразычліва неяк ставяцца адзін да аднаго. Вось гэта пастаянны падман, фальсіфікацыі. З тым, з чым даводзілася жыць усё жыццё,
да, і змагацца таксама, там плагіяты в універсітэце, ну, у прафесійнай сферы, у асабістай сферы, разводаў колькі, да, вот это вот все такі цэлы конгломерат праблем, ну, все ж таки мне здавалася, что до хрысціянства это стаіць далёка, что все ж таки, ну, хутчэй такі народ, у якім грэх пануе, і мы, ну, для нас гэта не праблема. Але апошні год, тое, што пачалося вось з пачатку 2020 года, для мяне гэта адкрыўся новы беларускі народ. І нават, можа, не называў сябе хрысціянскім. І ўсё, што адбывалася, яно шло не пад сцягам Хрыста. Да? Ну, хаця, калі чырвоны белы сцяг... Гэта ўсё ж такі Хрыста сцяг. Сцяг Хрыста, да? Ён можа стаць. Вот Павел Северинец, ён кажа, што гэта сцяг спрадвечна, сцяг Хрыста. Не, я думаю, што ён яшчэ ну, як бы, у працэсе таго, каб заслужыць назву вось гэтага сцяга Хрыста. Ну, гэта мы павінны, ну, як бы свайму сцягу, свайму нацыянальнаму сцягу і свайму народу, ну, займець гэтае права называцца хрысціянскім, да, быць хрысціянскім. І для гэтага трэба працаваць, для гэтага і, ну, для мяне тое, што адбывалася летась, да, вось гэта было нараджэнне гэтай новай супольнасці, няхай яно і не шло, няхай цэрквы, яны былі не наперадзе. Хрысціяне яны былі не наперадзе, не на першай, тых, хто называюць себе хрысціянамі і пазіцыянуюць себе хрысціянамі, яны не былі на першым шэрагу усяго гэтага працэсу. Шкада. І сорамна. І сорамна. Тое, што хрысціянскія цэрквы і хрысціянскія рухі, яны не былі вот гэтымі авангардам руху за свабоду, за справядлівасць. Яны, дзякуй Богу, мы у апошні вагон паспелі, да? Мы не былі лакаматывам, ну, все ж таки, у апошні вагон мы все ж таки неяк прычапіліся да гэтага годнага руху. І вось гэтая салідарнасць, самаахвярнасць і асабліва тое, што мяне ўражвае, тое, што многія, у прынцыпе, крытыкуюць, і тое, што беларускі народ все ж таки захоўваюць гэтую адданасць сваю мірным сродкам, да? Мірным сродкам вырашэння канфлікту, неўзброеным, не гвалтоўным сродкам. І за гэта пацярпеў вельмі шмат. Гэта вельмі дорага каштуе. Гэта той шлях, які людзі абралі, гэта, ну, ім давялося заплаціць, і дагэтуль плацяць вялікі кошт. І, ну, тое, што так доўга людзі трымаліся вось гэтага шляху, гэта таксама заслугоўвае, ну, это дзіва і заслугоўвае вот такой ацэнкі духоўнай, мне здаецца. Ну так, безумоўна. І, ведаеце, я так, прыйшла мне такая думка у галаву, што яшчэ ці хрысціянская Беларусь, гэта сказаць складана, але яшчэ духу камунізму ў нас вельмі яшчэ шмат. Я думаю, ад яго нам трэба пазбаўляцца вось ад тых кепскіх памкненняў, якія ў грамадстве яшчэ ёсць. Да, ну я хочу зноў-такі паспрачацца, таму што я не хочу атаясамліваць камунізм як ідэю, да, таксама вот, як бы, камуністычную ідэю з бальшавізмам, з тым, скажем так, з камунізмам вось гэтага ну, то есть з той практыкай, якая была няўдалая і якая вось так вот прыводзіла да ахвяраў, да пакутаў, да несправядлівасці. Ну, пры тым, што некаторыя ідэі, канешне, ну, старадаўніх там камуністаў, да, яны маглі б быць неяк акцэптаваны хрысціянствам. Вот, ну, напрыклад, ідэя салідарнасці, ну, была таксама і там прысутная. Да, была прысутная, да. Але, ну, магчыма, што сапраўды гістарычная практыка нам цяпер пацвярджае тое, што, ну, не ўсе нават добрыя, ну, то есть, як часто кажуць, вот, як палітолог, да. Ведаеце, я хіба што тут вас вымушаны перабіць, таму што мы ўжо ідзём на іншую тэму, і гэтай тэме можна прысвеціць яшчэ адно відэа, бо гэта шырокая тэма, сапраўды. Вось, але ж сёння хацелася б больш паразмаўляць усё ж такі пра хрысціянства ў Беларусі, і вы ўжо уступна сказалі аб тым, што падчас апошніх вось тых працэсаў у Беларусі, якія адбываюцца цэлы год, якія даюць добрыя феномены, знакі і надзеі на добрыя перамены, хрысціянскія перамены. Вось, і мне б хацелася ў гэтым кантэксце задаць чарговае пытанне. Вось сёння у СМІ, сродках масавай інфармацыі досыць часта ўжо можна пачуць
пра хрысціянскую візію. Вось хрысціянская візія сказала гэта, яна зрабіла тое. Вось, і ў сувязі з гэтым у мяне пытанне, што гэта такое хрысціянская візія? Што гэта? Гэта нейкая партыя ў Беларусі? Ці гэта навогул нейкая новая царква ў Беларусі? Ці секта? Ці гэта, можа, секта ўсё ж такі, да? Бо і таксама, напэўна, некаторыя можа думаць, што гэта нейкая секта, да? Вось, што гэта? Як удзельнік хрысціянскай візіі актыўны, я магу сказаць, што калі стваралася хрысціянская візія, мы не ведалі, што гэта. Хаця візія, здавалася б, это тое, куды ты наперад бачыш і кудысьці імкнешся, але само па сабе гэта быў інструмент. То есть для нас гэта быў нейкі інструмент для супольнасці, для групы хрысціян, якія вось у жніўні 2020 года раптам апынуліся вось у гэтым крызісе, які адбываўся ў Беларусі, дзе падзеі развіваліся, кожны дзень нешта адбывалася, нават царкоўныя лідары, яны кожны дзень новыя заявы выдавалі, нешта там спрабавалі перафармуляваць, перадумаць, нейкі па-іншаму паставіць нейкія пытанні. І вот ішоў такі працэс, калі было цяжка зразумець увогуле, што адбываецца і што рабіць. І тады група хрысціян розных раптам адзін з адным там спісаліся, а што ў вас у царкве, а што ў вас, а хто вашы там робяць. І паўстала такая супольнасць, якая проста спачатку дзялілася інфармацыяй пра тое, што адбываецца, і проста фіксавала, што там выйшлі святары, там кагосьці арыштавалі, там кагосьці пасадзілі. Вот. І некалькі першых дзён вось так было. Потым была малітва на ратушы. Хрысціянская малітва таксама адбылася спантанна, даволі, і стала бачна, што ёсць патрэба, у хрысціян ёсць патрэба трымацца разам і разам асэнсоўваць тое, што адбываецца, і разам шукаць шляхі, што з гэтым рабіць. Вось калі паўстала каардынацыйная рада, як такі орган, скажем так, грамадзянскай супольнасці для дыялогу, для пошуку выйсця з крызісу, тады хрысціяне як супольнасць аб'ядналіся для таго, каб разам гэта рабіць, ужо зыходзячы са сваёй хрысціянскай веры, са свайго погляду на грамадства, хрысціянскага менавіта погляду, каб падтрымліваць адзін аднога, каб падтрымліваць свае цэрквы, альбо часам не падтрымліваць, наадварот, рабіць на іх ціск на лідараў царкоўных. Вось. І каб абараняць тых, каго рэпрэсуюць, самі ж цэрквы. Да? І от паўстала такая супольнасць, якая пачала рэагаваць на нейкія канкрэтныя патрэбы. Да? Вот там, калі гэта былі там патрэбы салідарнасці, трэба было неяк падымаць гэты кейс, паказваць яго. Патрэба была таксама паказваць удзел хрысціян у агульнанацыянальным руху, для того, каб было бачна, што хрысціяне так, бачыце, тады што такая была штука у жніўні, калі людзі пачалі запісваць розныя відэа, да? І там людзі запісвалі: мы жанчыны, мы шматдзетныя маці, альбо там мы медыкі, мы розныя групы грамадства, вот зыходзячы з нейкіх там прафесійных нейкіх сваіх там, мы тых, хто бегаем марафон, там запісалі нейкае відэа. Вот, атрымалася, што ў нейкім сэнсе хрысціяне таксама спрабавалі знайсці вось гэтае апірышча і неяк прапанаваць нешта грамадству, і самім адзін за аднаго трымацца і штосьці рабіць. Зразумела, вы кажаце, што вось да візіі прыналежаць хрысціяне розных цэркваў. Вы маеце на увазе цэркваў праваслаўных у Беларусі, ці ўсё ж такі там ёсць прадстаўнікі розных таксама канфесій? Там прадстаўнікі ўсіх, можна сказаць, канфесій, якія ёсць у Беларусі. Мне здаецца, гэта і праваслаўная царква, і каталіцкая царква, і рыма-каталіцкая, і грэка-каталіцкая, і рэфарматы, і больш такія пратэстанты евангелічнага кшталту. Усе дэнамінацыі канфесійныя беларускія там нейкім чынам прадстаўлены. Да, у нас не прадстаўнічы прынцып, просто так склалася. Мы не думалі: ой, не хапае грэка-каталіка, давайте знойдзем. Давайте знойдзем, да, не было такого. Знаходзіліся самі. Так, просто атрымалася так, што ў кожнай канфесійнай супольнасці былі людзі, і ў прынцыпе это знаёмыя людзі. Вот мяне таксама дзівіла тое, што мы, вот калі там беларускі народ, была такая фраза, да, з нейкай расейскай песні, што мы адзін аднога да гэтага лета не ведалі, да, то у хрысціянскай візіі мы адзін аднога ведалі і да гэтага лета, просто, магчыма, не было такой сітуацыі, не было такіх патрэбаў для того, каб разам нешта рабіць.
рабіць. І вось гэты дыялог-то працягваўся, і калі б у нас не было гэтай адкрытасці загадзя, калі б мы не ведалі, не назіралі адзін за адным, не бралі прыклад адзін з аднога, альбо наадварот не стваралі нейкую канкурэнцыю ў нейкіх праектах, магчыма, б гэта не атрымалася. Але вось тое жыццё ўсё ж такі, якое адбывалася і раней, там культурніцкія нейкія праекты, цікавасць да грамадства. То есть у нас нікога не было такіх новых людзей, да, у якіх вочы расплюшчыліся толькі ў жніўні. Все ж таки у нас былі такія хрысціяне, ужо якія сталыя хрысціяне, да, якія гэта ўсё ўжо перажылі і яны ведалі, не пагаджаліся з той несправядлівасцю, якая даўно ўжо ў Беларусі была. Да, і цяпер вырашылі проста разам супольна штосьці рабіць. Ці можна казаць, што гэта супольная бяда аб'яднала хрысціянаў у ўсёй Беларусі вось у гэты агульны напрамак дзеяння? Так, не толькі Беларусі, а таксама людзі у нас, якія за мяжой знаходзяцца, да, хрысціяне, якія беларускіх прыходаў ўжо ёсць шмат. Але гэта таксама беларусы, за мяжой Беларусі. Мы ўсе аб'ядналіся. Вот вернемся до таго тэрміну экуменізм, да, экуменічны рух. Калі экуменічны рух паўставаў у пачатку 20-го стагоддзя, было два накірункі. Адзін накірунак, ён быў такі: давайте мы будзем абмяркоўваць багаслоўскія фармулёўкі пра Троіцу, пра царкву і гэтак далей. І там штосьці шукаць вось гэтага паразумення, і ўрэшце-рэшт мы знойдзем такую фармулёўку, якая ўсім будзе падабацца, і такім чынам мы аб'яднаемся. Мы вырашым вось гэтыя ўсе спрэчныя пытанні такога hard theology, да, такого багаслоўя, якім маглі, в прынцыпе, займацца толькі багасловы з такой багаслоўскай адукацыяй, вельмі дагматыка, да, дагматыка, давайте вырашым гэтае пытанне. Другі рух, гэта быў рух, гэта называўся вера і царкоўнае ўладкаванне. Другі рух, это быў life and work, это жыццё і сумесныя справы. Стокгольмскі рух ён яшчэ называецца, таму што это паўночная ідэя тады была, што давайте мы будзем разам штосьці рабіць, вось як хрысціяне, і ў працэсе супольнага вырашэння праблем мы будзем станавіцца адзін да аднаго бліжэй. Мы будзем бачыць, што у нас агульнага, а таксама тую розніцу, якую мы можам прынесці дзеля агульнага добра, мы і давяраць адзін аднаму будзем больш, калі там будзем разам стаяць адзін з адным плячо да пляча. Мы і ведаць адзін аднаго будзем больш, і будзем бачыць патэнцыял сябе супольнасці ўсёй нашай агульнай для вырашэння гэтых праблем. Мне здаецца, у Беларусі зараз менавіта мы не абмяркоўваем, да, філіоквы, напрыклад, да, праблему філіоквы. Мы просто робім агульную справу, хрысціянскую справу, і праз гэта становімся адной царквой. Вы спытаеце, ці гэта царква, хрысціянская візія? У нейкім сэнсе так. Гэта таксама адна з праяваў царквы, паўсюднай хрыстовай царквы. І гэта адна з форм жыцця царквы ў Беларусі. Безумоўна, калі мы хрысціяне розных канфесій клапоцімся пра агульнае дабро хрысціянства, то можна казаць, што вось тут акурат дзейнічае хрыстовая царква. І я лічу, што гэта сапраўды цалкам важна. Але разам з тым мяне таксама цікавіць, я думаю, што ўсіх вас, сябры, цікавіць і такое пытанне. Вось хрысціянская візія, а колькі гэта чалавек, колькі удзельнікаў у гэтай візіі? Так, у нас это складаная структура, скажем так, у тым плане, што як група каардынацыйнай рады, туды ўваходзіць больш за 40 чалавек, хрысціян, якія далучыліся да каардынацыйнай рады, а потым далучыліся да групы хрысціянская візія. Ёсць праблема таксама з афіцыйным удзелам, паколькі вы ведаеце, што людзей пераследуюць і лішні раз свяціць сябе як удзельніка нейкай арганізацыі, гэта не заўсёды правільна. Да? Лепш рабіць ціха сваю справу і не сутыкацца, не падстаўляць нікога. Тым больш вы ведаеце, што хрысціянства ў Беларусі шмат у чым іерархічна арганізавана вельмі. І таму часта за некага актывіста нават пацярпець могуць і лідары царкоўныя, а лідары царкоўныя таксама гэтага не вельмі хочуць. І дзяржава яна разглядае як ведомства, сапраўды як эту пірамідальную структуру, калі гэта ёсць адказнасць, салідарнасць.
адвакатная, да? Кожны за кожнага адказвае і пацерпіць уся структура за дзень адно. Гэта адна справа, тым больш, што у нас пратэстанцкія супольнасці, яны таксама бываюць незарэгістраваныя, да? Там да ўсёй супольнасці могуць прыйсці, таму мы стараемся не падстаўляць. Вот, ёсць таксама група актыўная, якая робіць нешта, да, вот працуе па нейкіх накірунках, якія самі таксама, там, напрыклад, дапамога палітвязням, там, духоўныя патрэбы палітвязням, прымае там заявы, піша, каментары рыхтуе, сайтам займаецца, тэлеграм-каналам, да? Ну, гэта група складае 17 чалавек, вот, і 18 там хтосьці, вот, і так яно і дзейнічае. Але таксама праз чат-бот наш альбо праз асабістыя кантакты з намі супрацоўнічаюць і многа іншых розных хрысціян, яны дасылаюць там інфармацыю, просяць штосьці пракаментаваць і гэтак далей. Ну, я таксама лічу, што яны ўдзельнікі хрысціянскай візіі. А духоўныя асобы, святары праваслаўныя, каталіцкія, з вамі таксама неяк супрацоўнічаюць, ёсць тыя, хто працуе? Так, ёсць і пастары пратэстанцкія, і праваслаўныя, каталіцкія святары, таму тут у нас духоўныя асобы, багасловы і актывісты. Не спрачаюцца паміж сабой ксяндзы з бацюшкамі, як вы скажаце, як яны ёсць? Не прыпомню. Даюць магчымасць размаўляць паміж сабой нармальна ўсё? Не, ну, час ад часу у нас бываюць канфесійныя дыскусіі, да, там, асабліва там, што такое там царкоўная традыцыя, да, вот што традыцыйна, а што не традыцыйна. І тады там, ну, бываюць такія багаслоўскія баталіі, ну, некаторыя, калі какой-то батюшка у гэты дзень з раніцы не включыўся ў гэтую дыскусію, то да вечара там будзе уже каментароў столькі, колькі не прачытае. Ну, гэта добра, што ёсць дыскусія і размова жывая, што размаўляюць, гэта вельмі важна. Але ж скажыце, вось неяк нам адышло вось, яшчэ хацелася, каб прагучаў адказ на гэта пытанне. Ну, зразумела, што каля 40 удзельнікаў хрысціянскай візіі ёсць, вось візія на дзейнічае нібыта пры каардынацыйнай радзе, але я так і не зразумеў да канца, так, а хто ж галоўны ў гэтай хрысціянскай візіі? Калі пры каардынацыйнай радзе, то падаецца, спадар Латушка кіруе вамі, ці як? Ці вы маеце нейкага свайго кіраўніка абралі ў гэтай візіі? Ці гэта бацюшка, ці гэта ксёндз? Ну, вось мне не укладваецца ў галаве вось гэтае пытанне. Вось я думаю, што і гледачам было б вельмі цікава пачуць, хто гэтым кіруе. Нашы стасункі з каардынацыйнай радай гэта стасункі супрацоўніцтва, скажам так. Як група мы цалкам незалежныя, мы фармулюем свае патрэбы, ну, сваю вот візію, а то есть вот фармулюем сваю візію нейкую того, што патрэбна, як яно павінна адбывацца. Вось, і гэта не значыць, што мы, як бы, нам даюць заданні, а мы іх выконваем. Не, мы на падставе сваіх каштоўнасцяў, свайго разумення, свайго дыялогу паміж сабой мы вось фармулюем, і што рабіць, і як рабіць. А каардынацыйную раду мы проста, як бы, падтрымліваем як магчымы інструмент для дыялогу з дэмакратычнага грамадства з рэжымам. Значыць, насамрэч, спадар Латушка не можа кіраваць хрысціянскай візіі і ўплываць таксама? То можа штаб Ціханаўскай кіруе вамі? Штаб Ціханаўскай таксама намі не кіруе. Так, мы не палітычная арганізацыя ў плане, вот як палітолог, да. Як вось палітолог вы прызнаеце, што гэта хрысціянская візія не займаецца палітычнай дзейнасцю? Ну, у нейкім плане, то есть палітыка бывае розных узроўняў, да? Тое, што мы робім зараз, гэта палітыка на самым базавым узроўні вот этого канстытуцыйнага ладу. Мы канстытуцыйнага ў сэнсе стварэння, перастварэння дзяржавы, стварэння грамадства на нейкіх прынцыпах. Мы, як бы, усе згодны, людзі ў нашай групе, яны належаць да розных палітычных ідэалогій. Хтосьці хрысціянскі дэмакрат, хтосьці там анархіст, хтосьці сацыял-дэмакрат, розныя, зусім розныя, як бы, ідэалогіі, а хтосьці увогуле не мае ніякай ідэалогіі, палітыкай не цікавіцца вот такой выбарамі рознымі. Але цяпер вот гэты крызіс у Беларусі, ён мае не толькі палітычнае вымярэнне, але вымярэнне маральнае, вымярэнне этычнае.
І на гэтым вот узроўні мы як бы і працуем, і вызначаемся, самавызначаемся. Мы не хочам, не шукаем улады, не збіраемся выбірацца там у нейкія органы. Все ж таки мы просто вот сябе разглядаем як інструмент для того, каб Беларусь жила паводле там прынцыпаў пэўных, да, вот прынцып справядлівасці, прынцып праўды, прынцып свабоды і міра. Вот гэта для нас. То ў такім выпадку, можа, важна зараз, калі вы так нібыта і апалітычныя, і ніхто не кіруе вамі, то ўзяць і зарэгістрыравацца у апарата упаўнаважанага па справах рэлігіі, не? Не, таксама патлумачыць чаму, таму што рэлігію ўспрымае беларуская вось гэта цяперашняя дзяржава, якая кантралюецца рэжымам, як галоўным цэнтрам рэлігійнай дзейнасці з'яўляецца богаслужэнне. Такое вот як бы арганізацыя малітваў і гэтак далей. Як бы супольнасць рэлігійная, калі вы паглядзіце нават закон аб свабодзе сумлення, і гэта таксама вельмі савецкі падыход. Царква, вот як Лукашенко сказаў, да, 22 жніўня, якраз год таму Гродна, ваша справа молиться. Люди приходят у церкву молиться, свечку поставить. Вот и он приходит свечку поставить, да, альбо повучить жить церковников. А люди, ну, не треба, церква не повинна займаться політикой. І насамрэч гэта ну, такі падыход трымаць царкву ў такім вот гета, ну, фальклорна, такім ну, нечым такім займацца незразумелым, да, магічным. Вот, і хай она там сядзіць і не вылазіць. І калі вылазіць, то будзе как только просто как там, не ведаю, как на дажынках, ну, просто антураж такі ствараць, да, для рэжыма. Але насамрэч не, мы бачым царкву, гэта супольнасць, якая жыве тут і цяпер, да, і глядзіць наперад, глядзіць у вечнасць, але у кожная сфера жыцця чалавека і кожная сфера жыцця грамадства гэта сфера, у якой царква дзейнічае, мае што сказаць і часам мае права сказаць, а часам нават абавязана і казаць, і рабіць. Вось, таму ну, мы не хочам рэдуцыраваць сябе, да, вот, да, там рэлігійная арганізацыя, як малітоўнай групы, альбо там групы па разборы там святого пісання. Асабіста мне такая вось канцэпцыя дзейнасці царквы і жыцця, яна да сэрца бліжэй, чым, скажем, такая вось канцэпцыя, што царква абмяжоўваецца толькі мурамі, сценамі храма. Я таксама перакананы, што царква павінна выйсці па-за сцены і дзейнічаць. І ў сувязі з гэтым пытанне. Вось хрысціянская візія мае ўжо, падаецца, год дзейнасці за сабой. Скажыце, ці можна сказаць штосьці такое, якія вынікі вы асягнулі, вось трымаючыся такіх прынцыпаў, такога бачання, успрыняцця царквы, як вы кажаце? Якія вынікі? Вот я, до речі, мне пакуль вы говорили вось пытанне, я подумала про мінулы адказ, да, што прынцып у нас разбуры царквы муры. Разбуры царквы муры, ну да, да, але толькі, я думаю, не для того, каб знішчыць царкву, але толькі каб царкву вызваліць з гэтых утульных храмаў, бо так. Храмы багатыя, храмы утульныя, яны царкву зневаляюць. Тады нявольніцкі ёсць дух царквы, а я думаю, што гэтага Бог не хоча, потому что там, дзе дух, там свабода. Царква павінна быць свабодная, не прывязаная да муроў храму. Да, і не павінна імі абмяжоўвацца, і не павінна быць вот это, ну, мы хрыстацэнтрычная, а не мурацэнтрычная царква, да, мы. Ну, але разам з тым, каб вось это разумелі, вы ж не выступаеце супраць праваслаўнай царквы, каталіцкага касцёла, пратэстанцкіх церкваў. Не, гэта хіба нехай будуць, да, нехай жывуць. Правільна? Ну, так, мы каб я разумеў усё правільна, да. Так, мы зусім не змагаемся з церквамі, потому что мы ўсе належым да тых церкваў, якія ў нас ёсць, і ну, нават калі на наш погляд яны ў нейкім сэнсе інваліды, церквы інваліды, да, которые
абмежаваны, ну вот у іх там ёсць храм, но вот няма рук, ног, вачэй, вушэй, часто бывае так, да, і ну мы ж не можем их кинуть и сказать, ну раз вы такие, то так и вот и помирайте, и раз вы не можете дзейнічаць на полную силу свою, то мы вас кинем, да, мы якраз справа ў тым, что мы хочам, каб церквы бачылі, каб церквы чулі, каб у іх адкрыліся вочы, вушы, каб быў розум, каб была вот эта здольнасць адрозніваць добро ад зла і смеласць гаварыць праўду. Вось, ну, для нас гэта empower, да? То есть мы хочам сваёй дзейнасцю не зрабіць церквы слабейшымі. Мы хочам, наадварот, надаць ім сілы, узмацніць іх. Ну і, безумоўна, я так думаю, што вы на літургію ў праваслаўную церкву ходзіце кожны раз у нядзелю, так? Ну, да, калі пры мне ёсць праваслаўны храм, ну і зараз быў же час вось гэтай пандэміі, там таксама не заўсёды можна было схадзіць. Але для вас гэта ўсё ж такі пазастаецца важным. Удзел у літургіі ў царкве праваслаўнай, гэта важны. Так, для мяне гэта, ну, як бы цэнтральны, адзін з цэнтральных момантаў майго тыдня, да, калі я прыходжу ў царкву, і з гэтага пачынаецца мой тыдзень, і гэтым жа ён заканчваецца, да. Я, як бы, ну, я чалавек, скажем так, царкоўны ў плане, ну, я люблю маліцца, я люблю богаслужэнне, я люблю актыўна ўдзельнічаць, і я дзесьці вот на Радыё Свабода расказвала, што летась, калі адбываліся вось гэтыя ўсе падзеі летам, яшчэ перад выбарамі, да, я не могла знайсці адказу, у меня не было канцэпцый паліталагічных, хаця я там 9 гадоў вывучала, да, там і пісала, і выкладала. Ну, я не ведала, як яно не ўпісвалася ва ўсё то, што мы вывучалі, да? Як бы па ўсіх канцэпцыях ніякай рэвалюцыі не павінна было быць, ніякага гэтага абуджэння не павінна было быць. Вось, і я прыходзіла ў царкву, і кожны раз вот это лекцыянары, да, там читаецца штосьці з апостальскіх чытанняў, з Евангелія, і мне кожны тыдзень новы адказ. Новы адказ, як разумець тое, што адбываецца ў Беларусі. Вот, таму вот гэтыя, дарэчы, у нас тут ляжаць кніжкі, да, такія Евангелія, гэта, ну, насамрэч вельмі магутны інтэлектуальны нават матэрыял для того, каб разумець, для того, каб дапамагаць убачыць, для того, каб дапамагаць нам пачуць, што адбываецца, нашмат лепш, чым вось гэтыя там паліталагічныя канцэпцыі. Таму, безумоўна, адмовіцца ад гэтага я не магу. Да, сябры, рэкламныя паўзы, чытайце Біблію. Калі хочаце быць хрысціянамі, памятайце аб тым, што немагчыма назваць сябе ні католікам, ні праваслаўным, ні пратэстантам, калі ты не трымаў у руках Біблію і не чытаў Слова Божае. Тут крыніца нашай веры. Вось. Але цяпер, ведаеце, вы зачапілі вельмі шмат цікавых тэмаў і пра рэвалюцыю, і пра тое, як вось і хрысціяне можа да гэтага адносіцца, але гэта яшчэ, напэўна, яшчэ магла б паўстаць яшчэ адна размова і чарговае відэа. Але мы, на жаль, мусім падсумоўваць нашу размову. І так напрыканцы хацеў бы спытаць вас, як вы асабіста думаеце, што чакае Беларусь? Што чакае Беларусь, якая будучыня будзе ў Беларусі? Я вот таксама людзі, якія займаюцца багасловнай гісторыяй, допустим, да, вот якія спрабуюць зразумець знакі часу, як увогуле мы павінны чытаць гэтыя знакі часу. Ёсць такая ідэя, вот, што ідэя гэта пра Хрыста, што Христос, ягонае жыццё, ягоная смерць, ягонае воскресенне, гэта ўжо адбылося, да, і адбылося для ўсіх, і яно распаўсюдзілася на ўсіх, як бы царства небеснае ўжо тут. Але тым не менш мы жывем у нейкім іншым досведзе. У нас ёсць гэты досвед у воскресення Христовага, і мы ўсё роўна гэта тое, што нас сілкуе і з чаго мы жывем, да? Але ўсё роўна мы жывем тут у гэтым свеце, мы ўсё роўна пакутаем, хварэем, ўсё роўна шмат бедаў, несправядлівасці адбываецца, але вось гэты пераломны момант, ён ужо адбыўся.
Да? Пераломны момант, все, ўжо гісторыя скончылася. Это не Фукуяма прыдумаў канец гісторыі, это Христос прыдумаў, канец, і зрабіў гэта канец гісторыі, канец, который вот вызначыў гэты шлях. Ну, таксама мне падабаецца, што ў сімвале веры есть царство, якога не будзе канца, да? Таксама цікавая штука, то есть з'явілася тое, у чаго канца няма. І для мяне тое, што адбылося для Беларусі, да, вот падзеі жніўня 2020 года, гэта таксама нейкая такая аналогія, што ўсё ўжо адбылося. Усё ўжо вось гэты пераломны момант, гэтая перамога, яна ўжо адбылася. Наканавана цяпер проста. Так, яна ўжо ёсць. Так. Просто мы плён гэтай перамогі яшчэ пакуль не атрымалі. Мы ў працэсе знаходзімся. Но вось гэтыя, як, ну, часта ж параўноўваюць, да, што там немагчыма, калі там з тюбіка пасту выціснуць, да, і назад уже не запнеш. Да, вот гэтая паста ўжо выйшла, но зубы мы яшчэ не пачысцілі. Да, да. Вось. І у нас пакуль карыес яшчэ ёсць, вось, але мы на шляху і вось гэтага, то есть шлях ужо бачны, мы ведаем, куды мы ідзем, мы ўжо гэта перажылі, мы нарадзіліся, і ну, цяпер наша задача расці і вось гэта ажыццяўляць гэтую салідарнасць, гэтую нашу супольнасць, нашу праўду, справядлівасць у актуальным жыцці. Вектар перамогі нададзены, шлях, куды ісці, мы ўжо бачым. А як вы бачыце будучыню хрысціянскіх цэркваў у Беларусі? Бо шмат усё ж такі ёсць пытанняў адносна таго, як сябе павялі і царква каталіцкая, і царква праваслаўная. Як вы бачыце іх будучыню? Я бачу, менавіта заходзячы з таго, што для мяне вот гэтая хрысціянская візія таксама стала такім цудам, да, да якога мне даў Бог, дазволіў вось, паўдзельнічаць і далучыцца, і ну, расплюшчу таксама вочы шмат на што. Я зразумела, ну, наколькі лідары царкоўныя, ну, ці, скажем так, наколькі яны лідары. Наколькі лідары? Вось важнае пытанне. Вот як у машыне там ёсць розныя там руль, шчэпленне, да, так вот мне часам здаецца, што ролю тармазоў у нас выконваюць лідары. Да. Тармазы таксама патрэбны, да, но я не думаю, што гэта тая функцыя, пра якую марылі нашы лідары, калі станавіліся на свае пасады. І, безумоўна, гэта будзе вельмі, ну, перафарматаванне цэркваў. Таму што вернікі таксама ўжо новыя. Вернікі цяпер новыя пасля мінулого года. Іх уже таксама не загоніш і ну, не зробіш. І все, уже няма пастыраў і авечак. Я так скажу. Пастыраў і авечак больш няма. У нас людзі ўжо не авечкі, яны самі ведаюць, куды ісці. Вот. А пастыры ўжо не пастыры, таму што яны... Ці гэта можа здзейснілася прадказанне Хрыста, калі ён казаў, што калі вы замоўкнеце, то камяні будуць прапаведаваць. І калі пастары не до конца прапаведавалі, то вось камяні зараз прапаведаюць, ну, вернікі прапаведаюць Слово Божие. Так, можна і так сказаць, што сапраўды вернікі пасталелі вельмі моцна. Ім прыйшлося браць на сябе адказнасць. І гэта таксама здаровае развіццё падзеяў, да? Таму што я не думаю, што Христос, калі ствараў царкву, да, ён думаў, што будуць нейкія там пастыры, якія ўсё ведаюць, і неразумныя людзі, якіх трэба некуды весці. Нават і апостол Павел кажа пра тое, што ёсць розныя этапы, да? Ёсць, калі малачком трэба карміць немаўлятка, а ёсць, калі ну, ўжо цвёрдую ежу можна даваць. Да? Я думаю, што ганарыцца гэтым пакуль не трэба, да? Не трэба як бы таксама зневажаць наших церковных лідерів, але пытанні задаваць, да, якби і ну, маем права задаваць пытанні і абавязак маем права задаваць гэтыя пытанні. І я думаю, што калі лідары захочуць працягваць мець аўтарытэт, не сілу, не ўладу, не гвалтам людзей кудысьці там гнаць. Да? Вот як, нават, это ж стагоддзя таму нашы паэты, да, Якуб Кола сказаў, што з двух бакоў айцы дубінай заганялі нас у рай. Да? Вот, это не рай, калі яго прапаведаваць правільна. Это тое, куды кожны будзе хацець сам імкнуцца. Не трэба будзе ні дубіна, нікога заганяць туды не трэба будзе. Вось. І я думаю, што давядзецца, людзі будуць галасаваць нагамі, людзі будуць галасаваць кашальком.
І я думаю, што лідарам давядзецца пераставіць свае прыярытэты і ісці таксама на дыялог з людзьмі і слухаць людзей больш. Наталья, з вами размову спыніць цяжка. Мы маглі гаварыць вельмі доўга, але, на жаль, у нас таксама час абмежаваны. І таму мне хацелася б падзякаваць за гэту размову, за тое, што вы прадставілі на гэтым YouTube-канале сэнс хрысціянскай візіі. Я магу яшчэ раз прыгадаць вам, шаноўныя сябры, што пра хрысціянскую візію мы можам даведацца яшчэ і на сайце хрысціянская візія, ёсць сайт, а таксама тэлеграм-канал, правільна? Так. І тэлеграм-канал хрысціянскай візіі. Як кажуць, глядзіце ў апісанні пад гэтым відэо. Так, глядзіце ў апісанні. Ці вернікі могуць далучацца да вашай дзейнасці? Так, у нас есть чат-бот, можно написать, у нас есть шмат рознай такой дзейнасці. Ну, я хочу просто заклікаць, кожны вернік можа сам удзельнічаць нават без нашай координацыі, так сказать. Есть палітычныя вязні, напрыклад. Ну, пішыце лісты палітычным вязням. Гэта вялікая падтрымка, і вернікі, яны могуць таксама сказаць слова суцяшэння, слова надзеі палітычным вязням, які будзе вельмі важна пачуць. Дапамагайце сем'ям палітычных вязняў. Гэта таксама важна. Па-хрысціянску. Па-хрысціянску, так. Вось, і гэта ўжо будзе вялікая справа, і я думаю, што тое, што ад нас таксама Господ хоча, каб мы адзін аднаму дапамагалі ў той сітуацыі рэпрэсіі тэрора. І задавайце пытанні сваім лідарам, задавайце пытанні сваім, не ведаю, супрацоўнікам нейкім, і просто гаварыце пра гэта, гаварыце пра справядлівасць, пра мір, пра любоў і пра тое, што нельга фальсіфікаваць. Ну і сапраўды, калі кожны чалавек, нават кожны вернік, няхай нас мала, мы будзем на сваім працоўным месцы, у сваёй сям'і быць хрысціянамі, то я думаю, што гэтаму рэжыму не шмат засталося. Так, бачыце, сябры, хрысціянства ў сучасным свеце і ў Беларусі выглядае не толькі як беларускі талібан, ці святары, ці епіскапы з аўтаматамі, але хрысціянства яшчэ выглядае крыху інакш, так як было прадстаўлена цяпер прадстаўніком хрысціянскай візіі. Даслухалі да канца, вялікі вам дзякуй, і не забудзьце паставіць падабайку, дзяліцеся відэа ў сацыяльных сетках, ну і важна пакідаць таксама каментары, што вы думаеце і пра хрысціянскую візію, што вы думаеце ўвогуле пра хрысціянства ў Беларусі, пра нашыя цэрквы ў Беларусі. Ну, а з вами былі Наталья Васілевіч, палітолог, багаслоў, прадстаўнік хрысціянскай візіі, і я, ксёндз Вячаслаў Барок. З намі праўда і Бог. Жыве Беларусь. З Богам. Да новых спатканняў. Наталья, дзякуй вам. Дзякуй вам і ўсяго найлепшага.